плюнь, все вокруг шляхта. Шляхта по-немецку означает мясной магазин. Хотим восстановить историческую правду. Они сами писали законы, они сами володали этой краиной. Было принято решение уравнять шляхту с российским дворянством. Прем'єра на Білорусь 3. Шляхта – привілеяване саслоўе часоў Вялікага княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай нечакана знікла у паўночна-заходнім краі Расійскай імперыі. Пры тым, што кожны трэці жыхар гэтых тэрыторый лічыў сябе шляхцюком. Дакументальны праект «Шляхта. Брутальная гісторыя».